Убачыць, якім быў Магілёў у 70-90-е гады мінулага стагоддзя, можна, калі зазірнуць у вокны цэнтральнай бібліятэкі на вуліцы Першамайскай абласнога цэнтра. Там адкрылася выстава фотаздымкаў Ірыны Савосінай «Іншы час». Час быў іншым, падавалася, што цёк ён больш павольна, чым цяпер. На гэтай невялікай выставе сабраны здымкі, якія былі зроблены напрыканцы савецкай і ў перабудовачную эпохі. І паводле аўтара Ірыны Савосінай, яны сведчаць, што Магілёў расце і мяняецца несумненна ў лепшы бок. На гэтых здымках можна ўбачыць тыя месцы горада, якія моцна змяніліся. Ці памятаюць магіляўчане, калі вуліца Ленінская не была пешаходнай, як будаваўся новы мост праз Днепр і мемарыял на Буйніцкім полі. Між тым ператварэнні адбываюцца і цяпер. Вось такая была плошча перад домам быта і дыягнастычным цэнтрам, а цяпер тут вялікая будоўля, якая зноў зменіць цэнтр Магілёва. Они мне были интересны тем, что запечатлены места, которые сегодня очень сильно изменились. То есть это совершенно другое время, другая архитектура. Может быть, в этом есть нечто ностальгическое и очень симпатичное. Вот, например, фотография 78 года сделана с лодочной станции возле моста по Пушкинскому проспекту, но там на дальнем плане попала Советская площадь с колесом обозрения. Там ничего нет больше. И вот этим это привлекательно фотография.